Не дапусціць неабгрунтаванага падаражэння лекаў. Каб затармазіць кошты на медыкаменты, улады не толькі высылаюць інспекцыі па аптэках, але і звяртаюць увагу на расследаванні Белсату. Дарэчы, пасля шэрагу нашых публікацыяў у мінулым годзе аб схемах паставак супрацьракавых лекаў, кошты на згаданыя пазіцыі патаннелі ў разы. Але, як выявіла наша новае расследаванне, захады тычыліся толькі канкрэтных згаданых намі прыкладаў. А самі схемы працуюць як і раней. Хто і як цяпер нажываецца на бюджэтных пераплатах за фэйкавыя беларускія лекі? І як гэта ўсё адбіваецца на даступнасці медыкаментаў для беларусаў? У эфіры перадачы «Давайте разбирацца». З вами Ольга Ратмірова і Алеся Ярошевич. І сёння у нашым выданні. Новый министр, старые схемы. Дмитрий Леонидович, апошні раз. Што адказаў нам міністр аховы здароўя адносна падазроных схемаў у сваім ведомстве? Колькі каштуе сысці ад крымінальнай справы аб хабарніцтве? Уверены, можно чувствовать, что имея надежную крышу. Все. Мільённыя страты бюджэту і мільённая маёмасць чыноўнікаў. Снежень мінулага году на YouTube-канале Міністэрства аховы здароўя ідзе трансляцыя паседжання камісіі па закупах на 2021 год. Новопрызначаны міністр аховы здароўя Дмитрий Пиневич выступае з рэзкай рэмаркай. По инициативе ООН «Нативита» о переносе тендера по 4 позициям с декабря. Нативита пускай вернет все то, что написал Белсат. И подаст на них в суд при необходимости. А потом будет рассказывать, здесь ходить инициатива. Гаворка про бешанковічскую кампанию «Нативита» и расследования, якія команда «Давайте разбираться» обнародовала у 2020 годзе. Нагадаем, бюджет годами пераплочваў структурам уласніка «Нативита» Алексея Сычова мільёны долараў штогод. «Нативита» атрымала ў Беларусі статус вытворцы і зарэгістравала шэраг уласных прэпаратаў. На самай справе гэта былі імпартаваныя расійскія ды індыйскія прэпараты, упакаваныя на «Нативите». По сути своей, конечно, юридически это не является белорусским продуктом, потому что там нет технологий, которые производятся в Беларуси, и нет объема, который должен быть произведен конечной продукции в Беларуси. Страна заинтересована показывать, что у нас есть импортозамещение. Они попадают в статистику по импортозамещению. И как же, это же красиво отчитаться. Раней до прыходу «Нативиты» дзяржава закупала аналагічныя лекі яшчэ даражэй, таму складаецца ўражанне, што кампанія эканоміла бюджэтныя грошы. Вот што нам напісалі тады прадстаўнікі «Нативиты» ў адказ на наш запыт. Калі «Нативита» упершыню выйшла на рынок Беларусі з біялагічнымі лекавымі сродкамі і канкуравала з арыгінатарам, рытуксімаб і трастузумаб кошты ўпалі ў 1,5 раза. Але ўражанне эканоміі падманлівае. Справа ў тым, што раней бюджэт закупаў арыгінальныя лекі. А «Нативита» імпартуе дженерыкі, якія каштуюць не ў 1,5-2 разы танней за арыгінатары, а ў десяткі разоў танней. Дешевле, чем оригинал, так еще и преференциальная поправка. Здесь, что называется, попилить денег можно немало. А если уж учесть, что объем закупок большой, если учесть, что это медицина, то есть там маржа хорошая, там нажиться можно просто прекрасно. Мы попросили патлумачыць нам ситуацию тагачаснага намесніка міністра аховы здароўя, а цяпер міністра Дмитрия Пиневича. Вы в курсе, что вас «Нативита» поставляе у 7 разоў даражэй лекі, якія самі каштуюць? Афіцыйна адказу тады ад міністэрства мы так і не атрымалі, аднак кошты на такія пазіцыі, як трастузумаб, рытуксімаб, леналідамід на закупах знізіліся за год у разы. І зараз ніжэй, чым у краінах-суседках. У дадатак на патрабаванне міністра Пиневича вярнуць тое, пра што гаварыў Белсат, «Нативита» мае паставіць Мінздароўю бясплатна лекаў на суму па нашых падліках каля 38 мільёнаў рублёў. Прыкладна столькі бюджэтных пераплат на іх адрас мы налічылі ў нашым мінулым расследаванні, але пры гэтым у нас быў доступ не да ўсіх тендераў. Компания «Нативита» прислала сегодня уточнение по предоставлению безвозмездной помощи по 4 позициям. По трастузумабу 182 упаковки по 150 мг и 1001 упаковку по 440 мг. По бевацизумабу 982 упаковки по 100 мг и 970 по 400 мг. Ритуксимаб 420 упаковок. Номером 2 по 100 мг 726 упаковок по 500 мг. Также по другому лекарственному средству, это пазопанип, на безвозмездной основе они предлагают поставить 17 873 единицы в феврале 2021 года. Праз некалькі тыдняў «Нативита» дала з нагоды нашае расследавання разгорнутыя каментары інтэрнэт-парталу «Тутбай», дзе звінаваціла каманду «Давайте разбираться» у маніпуляцыях.
Параўноўваць кошт лекаў у раздробнай сетцы, сфармаваную па выніках дзяржаўных закупаў, некарэктна, бо ў аптэцы прэпарат могуць прадаваць за зніжаныя кошты, таму што, напрыклад, мінае тэрмін прыдатнасці або гэта кантрафактная прадукцыя. Аднак шэраг лекаў шпітальнага сегменту ў беларускіх аптэках адсутнічаюць, што ўскладняе задачу. Таму падчас свайго другого расследавання гэтым разам мы арыентаваліся, па-першае, на кошты вытворцаў, чые лекі пастаўляе Націвіта, і на максімальна дапушчальныя адпускныя кошты. Пры гэтым мы правялі аналіз менавіта некалькіх апошніх закупаў і пераводзілі суму ў беларускія рублі па актуальным курсе. І як ужо адзначалі вышэй, па раней згаданых намі пазіцыях жыццёва неабходных лекаў назіраецца значнае зніжэнне коштаў. Але чаму тады міністр аховы здароўя працягвае хавацца ад нашых журналістаў? Дмитрий Леонидович, апошні раз аддзел. І ў чым сакрэт непатапляльнасці Націвіты? І чаму яна працягвае пастаўляць лекі дзяржаўным арганізацыям пад выглядам мясцовага вытворцы? Сітуацыя пачала праясняцца, калі мы вывучылі апошнія справаздачы па дзяржаўных закупах лекаў. Выявілася, што старыя схемы далёка не зліквідаваныя, а ўсяго толькі перанакіраваныя. Бюджэтныя закупы лекаў на 2020 год дзяржаўная белфармацыя закупіла ў Націвіты лек ад рэўматоіднага артрыту адалімумаб. Лек пазіцыянуецца як беларускі, але сапраўдны вытворца і распрацоўнік расійскі біякат. На сайце расійскага вытворцы цана ў пераліку на беларускія рублі 750 рублёў. Прычым гэта цана за одну штуку, а Націвіта іх купіла ў біякаду па 1225 рублёў 55 копеек за упакоўку, амаль 1000 упаковак. Ва ўкраіне амаль за столькі ж можна набыць арыгінальны швейцарскі лек – 1290 беларускіх рублёў. Пра перавагі і недахопы менавіта расійскіх дженерикаў нам распавёў расійскі онколог-химиотерапевт. Для того, чтобы сказать, что дженерик реально эквивалентен оригинальному препарату, нужно, чтобы он прошел через огромное количество исследований. Дженерики проходят упрощенную систему регистрации, то есть им не нужно заново проходить все эти огромные длительные этапы проверки, как, например, оригинальным препаратом. Поэтому бывает такое, что дженерики не так эффективны, как оригинальный препарат, или более токсичны. Это не говорит о том, что все дженерики – это зло, ни в коем случае. Дженерики – это хорошо, потому что они позволяют сделать лечение более доступным. Сёлета Націвіта таксама пастаўляе дзяржаве нібыта ўласнай вытворчасці лек глацераміра ацетат ад рассеянага склерозу. Але сапраўдны вытворца леку ўсё той жа расійскі біякат, які прадае яго на сваім сайце паштучна ўдвая танней, чым Націвіта ўзяла ад беларускага бюджэту. Максімальна дазволены кошт усяго толькі на 10% можа перавышаць названы кошт вытворцы. Атрымліваецца, на закупах аднаго толькі леку дзяржава пераплоціць Націвіце чарговых $250 000. Кіраўнік выдання штодзённіка Сергей Сацук, які доўгі час займаўся вывучэннем тэндараў па пастаўках медабсталявання і лекаў, лічыць, што ні справа медыкаў, ні змена міністраў не змяніла самой сістэмы працы Міністэрства аховы здароўя. Дело не в персонах каких-то там, Жарко или нет. Эта система создавалась огромным количеством заинтересованных лиц. Бизнесменами, там, чиновниками, Министерство здравоохранения, Центр испытаний. КГБ взяло самых таких невинных нарушителей, можно сказать. Самые ярые, они все остались. И сама схема. Яшчэ адзін закуп у Націвіта антыракавы лек пазапаніб, дастаўца і упакоўшчык Націвіта. Рэальны вытворца зноў расійская кампанія, толькі ўжо не біякат, а фармасінтэз Норд. Максімальны дапушчальны кошт на гэты лек у расійскіх аптэках 1700 беларускіх рублёў за одну упакоўку. Нагадваем, гэта ўжо з гуртавой раздробнай нацэнкай. Але шчодры беларускі Мінздраў бярэ ў Націвіты 2000 упаковак па 2500 за кожную. А паводле дакументаў, якія апынуліся ў нашым распараджэнні, рэальны кошт, за які лек оптам прапановвае паставіць вытворца, утрая ніжэйшы. Каля $1500 з упакоўкі прыбытак Націвіты. Штопраўда, манаполія сычовая на названыя катэгорыі лекаў не татальная, часам за права пастаўляць Мінздраву канкуруюць розныя фірмы, у каго танней. Гэтак у 2018 годзе Націвіта выйграла тэндэр таму, што яе цана была на 500 рублёў ніжэйшая. Вось толькі канкурэнтам яе быў, як выявілася, Вітвар, які належаў таму ж Алексею Сычову, што і Націвіта. Лазейка, которую необходимо закрыть, но март на это не реагирует. Здесь нужно задаться вопросом, почему целое министерство наблюдает за тем, как на протяжении десятилетий аффилированные фирмы изображают конкуренцию и побеждают на закупках. Да рэчы, Вітвар таксама працягвае карыстацца невытлумачальнымі шчадротамі ўладаў. У плане на 2020 год пазначана, што кампанія Вітвар паставіць 323 упакоўкі швейцарскага леку супраць раку крыві Газіва па 9 з лішнім тысяч рублёў за упакоўку. А ў суседняй Расіі максімальна дапушчальны кошт на дакладны гэты лек у гэтай жа дазіроўцы няпоўных 5500 за упакоўку у пераліку па актуальным курсе.
Яшчэ пад $500 000 пераплаты з панскага бюджэтнага плеча. Минздрав чем отписался? Вот в течение 5 лет цена на эти товары была снижена на 50%. Ну, конечно, на 10 раз завысили, даже на 12, а потом на 50% снизили. Так еще там еще постепенно, причем каждый год постепенно снижают, чтобы, собственно, мы каждый год снижаем. До речі, з моменту регістрації Нативіти пройшло 9 гадоў, з моменту запуску прадпрыемства амаль 5. Зараз на сайце кампаніі ў раздзеле прадукцыя 17 лекаў. Нагадаем, кампанія удзельнічала ў дзяржаўнай праграме імпартазамяшчэння, якую ўлады ажыццяўлялі на працягу 4 гадоў, якая скончылася ў 2020 годзе. Як бачна, з апошняй справаздачы пераўпаковвае украінскія, індыйскія лекі і кампанія «Белалек», якая запрацавала таксама падчас праграмы імпартазамяшчэння. Неплохо, что мы обеспечиваем себя. Но если говорить с точки зрения фармацевтической безопасности страны, препарат, который на 99% произведен в Индии или за границей, это полная зависимость нашей отрасли от иностранцев. Хто ж такі гэты любімы ўладамі бізнесовец Алексей Сычоў? Сваю фірму «Вітвар», скарочана «Віцебск Варшава», ён заснаваў яшчэ ў 1993 годзе. Кампанія займалася продажам мыла, а потым пачала вазіць замежныя лекі. Затым было прадпрыемства гамеапатычных прэпаратаў «Аканіт Фарма», а ў 2012 годзе Сычоў зарэгістраваў Нативіту. Неаднойчы ўсе кампаніі гулялі на тэндерах разам. Што тычыцца Нативіты, частка фінансавання на праект прыйшла ад партнёра Алексея Сычова, літоўскага бізнесмена Гадыміна Жемеліса, саўласніка Нативіты. Апошні мае сувязі з самай вярхушкай расійскіх уладаў. Одним из бизнес-партнеров его является семья Ильгама Рагимова. Ильгам Рагимов – сокурсник Путина и друг, можно, наверное, так назвать, личный друг его до сих пор. Его бизнес из-за его связей в России был неоднократно признан как угроза национальной безопасности Литвы. То есть это было признано Департаментом государственной безопасности. Бешанковічская Нативіта ўваходзіць у групу Жамеліса Фарнасанта Груп. Гэта міжнародная холдынгавая кампанія. Вось толькі кіраўніцтва Нативіты ў лісце для нас зазначыла наступнае. Нативіты ў складзе Фарнасанты няма. Сёння ў саўласніках Нативіты з беларускага боку па-ранейшаму Алексей Сычоў, а кампанія па пастаўках імпартных лекаў «Вітвар» у сакавіку 2020 года перайшла жонцы Сычовай Святлане Галоўкінай і старэйшаму сыну Уладзіміру. У сярэдзіне мінулага года нам стала вядома, што Алексей Сычоў з'ехаў у Славатчыну. Яго ад'езд звязваюцца з справай медыкаў. У 2019 годзе бізнесовец фігураваў у скандальным разбіральніцтве па артыкуле 431, частка 2, шматразовы хабар. Аднак на паседжанні 21 фігурант справы медыкаў Алексей Сычоў не з'явіўся, а раптоўна захварэў. А ў пачатку 2020 года па рашэнню Менскага гарадскога суду бізнесовец атрымаў усяго толькі штраф. Віцебскі бізнесовец, заснавальнік некалькіх фармацэўтычных кампаній Алексей Сычоў, які праходзіў па крымінальнай справе медыкаў задачу хабару, атрымаў толькі штраф і з'ехаў у Славатчыну, перад гэтым перааформіўшы адзін з асноўных сваіх актываў на жонку і старэйшага сына. Кошты на шэраг супрацьракавых лекаў ад Нативіты па закупах сапраўды знізіліся. Аднак пераплаты працягваюцца ўжо на іншых пазіцыях у параўнанні з суседнімі краінамі. Цягам нашага расследавання мы таксама даведаліся, пры кім з беларускіх чыноўнікаў гэты бізнес квітнеў ды разрастаўся. Алексей Сычоў распачаў свае схемы, заручыўшыся не толькі фінансавай падтрымкай Гадыміна Жамеліса з сувязямі на самых верхах расійскіх уладаў. У Беларусі бізнесовец распачаў свае схемы яшчэ пры Васілю Жарко. Можна дапусціць, што віцебскі бізнесовец і тагачасны міністр аховы здароўя былі знаёмыя задоўга да таго, як вынікі закупаў лекаў пачалі публікавацца ў сеціве, і мы звярнулі на іх увагу. Восенню мінулага года мы даведаліся аб тым, што кватэра Васіля Жарко, якая знаходзіцца побач з міністэрствам аховы здароўя, стала ўласнасцю малодшага сына Алексея Сычова ў 2018 годзе. Вось як патлумачылі сітуацыю супрацоўнікі Нативіты парталу «Тутбай» пасля выпуску нашага расследавання. У кампаніі Нативіта удакладнілі, што ў 2011 годзе жонка Сычова Святлана Галоўкіна набыла ў дачкі Жарко кватэру на Немезе за рынкавы кошт. Праз 7 гадоў гэтую кватэру падаравала Галоўкіна свайму сыну Фёдару. Кватэра набывалася па рынкавых коштах, сцвярджалі прадстаўнікі Нативіты, і сам факт продажу ад сям'і міністра жонцы Алексея Сычова подтвердили. Не только в Беларуси, это вообще во всем мире довольно известный способ получения взяток. Поэтому сделки между чиновниками и бизнесменами, да, которые там заинтересованные лица там поставляют, то есть это, мне кажется, должно быть под запретом в любой стране. Когда начались все скандалы, даже Лукашенко сказал, что как бы я не верю, что вот
руководители Минздрава, все это творилось, и они все это не видели и не слышали. И после этого Жарко уже отправили в отставку с вице-премьера, когда начались скандалы. Василь Жарко падчас сваёй працы стаў уласнікам некалькіх кватэраў і адбудаваў катэдж. Сваю маёмасць былы міністр часта перапісвае на дачку Вольгу. Менавіта на яе ён спярша перааформіў трохпакаёвую кватэру на Немезе, якая ў выніку была перапрададзеная жонцы Алексея Сычова. Сёння рынкавы кошт $165 000. Зараз за дачкой Васіля Жарко лічыцца яшчэ апартаменты каля Драздоў коштам у $300 000. Сам жа былы міністр жыве ў прыватным доме за нацыянальнай бібліятэкай па вуліцы Глебова. Катэдж плошчай 500 квадратных метраў, які зараз ацэньваецца ў $1 мільён, Жарко будаваў будучы на пасадзе міністра аховы здароўя і дабудаваў ужо ў рангу віцэ-прэм'ера. В любом случае, он был самым долгоиграющим министром. Здесь ничего такого удивительного нет. То есть, я думаю, лично любой крупный поставщик, первую десятку брать, да, то есть все Жарко знакомы. Пасля Васіля Жарко ўжо ў 2019 годзе, калі на пасаду міністра трапіў Владимир Каранік, выбухнуў скандал з беларускім фенібутам, які ў Расіі каштаваў 2 рублі супраць 7 у беларускіх аптэках. У Міністэрстве аховы здароўя распавялі маніторынг па коштах лекаў у Беларусі і заўважылі значнае перавышэнне па некаторых пазіцыях. У 2020 годзе пры тым жа Караніку сітуацыя не змянілася. У 2021 годзе на пасаду міністра прыйшоў былы намеснік Владимира Караніка Дмітрый Піневіч. Але, як бачым, бюджэтныя пераплаты працягваюцца і пры ім. Піневіч быў прызначаны потому что Караніка прызначылі все-таки кіраўніком Гродзенскай вобласці раптоўна. Калі Лукашенко адпраўляўся ў Гродна, ён яшчэ па дарозе не ведаў гэтага рашэння. Лепшага чалавека за Піневіча, відаць, не знайшлося. Ён быў все-таки першым намеснікам. Піневіч пачаў рабіць такую чорную работу, которую яшчэ не дарабіў Каранік. Быў звольнены прафесор Мрочак, і это выклікала вялікае абурэнне ў медыцынскай супольнасці. Бюджэт несе страты, затое расце прыватны дабрабыт дзейнага міністра. Будучы яшчэ намеснікам міністра, ён пабудаваў пад Менскам катэдж коштам ад $250 000. А што ж на гэта сам міністр? Мы прыйшлі ў Мінздароўе і дачакаліся яго каля прыёмнай. Дмітрый Піневіч, аднак, каментаваць адмовіўся і схаваўся ў сваім кабінеце. Тады наш карэспандэнт зайшоў следам у яго кабінет ужо з уключанай камерай, але міністр адтуль загадкавым чынам знік. Дмитрий Леонидович, апошні раз адзывы. Як бачым, падазроныя схемы ў Міністэрстве здароўя, нягледзячы на перыядычныя ператрушванні з боку следчых ці журналістаў, працягваюцца збольшага бесперапынна і плаўна перацякаюць ад міністра да міністра, пачынаючы ад колішняга міністра Васіля Жарко, якога СМІ называлі пратэжэ бабулі Мікалая Лукашэнкі, сканчаючы шматгадовым намеснікам Жарко, дзейным міністрам Дмітрыем Піневічам. Што ж тычыцца праграмы імпартазамяшчэння, то нельга сказаць, што яна на 100% фэйкавая. Беларуская вытворчасць лекаў з'явілася. Вернемся яшчэ раз да націвіты. У дзяржаўных закупах мы нечакана знайшлі лек Вілпанат супраць гепатыту С па коштах 117 рублёў. У аптэках ён каштуе 417 рублёў. Таксама мы ўбачылі нязвыклую інструкцыю да яго. Лекавы сродак вымагае дадатковага маніторынгу, што спрыяе хуткаму выяўленню новых звестак пра бяспеку яго ўжывання. Вы можете дапамагчы, паведамляючы звесткі пра ўсе непажаданыя рэакцыі, якія ўзніклі ў перыяд ужывання лекавага сродку, у тым ліку і пра выпадкі яго неэфектыўнасці. Ці азначае гэта, што ў аптэкі трапіў недастаткова вывучаны лек, чым абумоўленыя дадатковыя перасцярогі? Гэтыя таксама ўсе іншыя пытанні, якія з'явіліся ў нас цягам вывучэння закупаў, мы накіравалі ў націвіт, у Вітвары Міністэрства аховы здароўя. У Вітвары націвіце нам абяцалі даць адказ цягам 2 тыдняў, і мы яго абавязкова апублікуем. Што да Алексея Сычова, то за час сваёй працы з беларускай сістэмай аховы здароўя віцебскі бізнесовец і яго сваякі не толькі набывалі кватэры ў Менску. Сычоў адбудаваў 2-павярховы катэдж пад Віцебскам агульнай плошчай 300 квадратных метраў. Ёсць выхад да возера, і катэдж каштуе ад $100 000. У красавіку 2020 году, калі Сычоў рыхтаваўся з'язджаць з Беларусі ў Славаччыну, ён перапрадаў сядзібу сваяшніцы ўсяго толькі за $20 000. Менавіта ў Славакію Сычоў з'ехаў невыпадкова. Бізнесовец з'яўляўся ганаровым консулам Славакіі і мае там прадстаўніцтва націвіта. Итак, что мы высветлілі па выніках нашага расследавання? Нягледзячы на то, што ў беларусаў новы міністр Міністэрства аховы здароўя, незразумелыя нам схемы закупаў лекаў па завышаных коштах у параўнанні з суседнімі краінамі працягваюцца. І гэта ў той час, калі кошты на лекі ў аптэках зусім не таннеюць, а самі чыноўнікі, пры якіх такое стала магчымым, маюць высокія стандарты жыцця, рэспектабельныя кватэры і катэджы ў Мінску і ваколіцах.
Каб не пропустить новые расследования телеканалу Белсат, подписывайтесь на наш YouTube-канал, долучайтесь до наших групп у социальных сетках. С вами были Ольга Ратмирова и Олеся Рашевич. До встречи. Дзякуем за дапамогу ў падрыхтоўцы матэрыяла Альянсу расследавальнікаў Беларусі.